Колькі не шукалі ні ў якіх мудрасоў, гісторыкаў і тэкстах няма анічога пра таго, пра каго шэпчуць. У мяне было бачанне, у якім адзін з ваяроў, які з ім біўся, быў апрануты ў робу душы кобальта. Калі звесткі пра яго існуюць, яны ў іх. Узяць у іх бібліятэцы скрутак сапраўднае выпрабаванне. Настолькі важныя таямніцы яны ніколі не падзеляцца. То бок вы плануеце прабрацца ў сховішча, якое ахоўвае тысячагадовая секта монахаў ваяроў і выйсці з ведамі настолькі небяспечнымі, што іх выкрэслілі з гісторыі. Насамрэч, усё будзе яшчэ складаней. Архіў Кобальта — бібліятэка свяшчэнных тэкстаў з найвышэйшым узроўнем бяспекі. У яго галоўным сховішчы захоўваюцца самыя старажытныя і важныя рэліквіі, як і патрэбны нам скрутак. Але яго рупліва ахоўваюць элітныя сілы монахаў-ваяроў. Тэран зробіць выгляд, што ён заможны мецэнант, які хоча зрабіць шчодрае ахвяраванне душы. Латы пакутніцы світанку Пай. Вось толькі з імі будзе і сама Пай, і монахі несвядома даставяць яе прама ў сховішча. Тым часам блізнята скарыстаюць талісман праўды, які возьмуць у цябе, Гілмар. Каб дазнацца пароль, патрэбны, каб выпусціць Грога і Пайк са сховішча. Як сказаў чалавек Ваксас Класп, сховішча абараняе мудрагелістае антымагічнае поле. Тут у справу уступае мыс Кіль. Як толькі мы адключым поле, Грог зможа вылезці з амулета Трынкета, каб кіраваць вялізным механізмам навігацыі па сховішчы. Тым часам Пайк вып'е зелле ўсведамлення, ад якога атрымае інтэлект для расшыфроўкі старажытных дакументаў. І тады мы ўцячом, і ніхто нават не заўважыць. Ну? У вас ёсць пытанні? У мяне адзінае небессэнсоўнае пытанне. Акрамя абвінавачвання ў саўдзеле, што я з гэтага атрымаю? Радасць выратавання свету ад апакаліпсісу? Ха-ха-ха. Як наконт вячэры з вашым новенькім?